Археалагічная сенсацыя. Археолагі адкрылі сярэднявечны горад пад Рагачовым. Каля вёскі Лучын Рагачоўскага раёна працавала археалагічная экспедыцыя пад кіраўніцтвам старшага выкладчыка Гомельскага дзяржаўнага універсітэта імя Францыска Скарыны Антона Шыляева і навуковай супрацоўніцы Інстытута гісторыі НААН Беларусі Вольгі Дрывіла. Археолагі даследавалі гарадзішча перыяду старажытнай Русі. У сёлетнім сезоне скарбонка знаходак навукоўцаў папоўнілася сапраўды унікальнымі прадметамі. Сярод іх фрагмент жалезнай кальчугі і чаранковы наканечнік стралы, датаваныя 12-13 стагоддзям. Знойдзены таксама пярсцёнак, шкляныя пацеркі, гліняныя вырабы, прасніца, нажы, фрагмент візантыйскай амфары. Аднак сапраўднай сенсацыяй стаў адзін з элементаў, які, імаверна, з'яўляецца часткай падмурка храма, а таксама кніжная зашпілка 10-13 стагоддзяў. Такія знаходкі дазваляюць меркаваць, што на гэтым месцы існавала не проста гарадзішча, а даволі буйное пасяленне гарадскога тыпу. Магчыма, гаворка ідзе пра горад Лучын, згаданы ў летапісных крыніцах, дакладнае месца знаходжання якога дагэтуль заставалася невядомым. Сябры, калі вам блізка тое, што мы робім, падтрымайце наш канал на Баймеакофе. Спасылка ў каментары да гэтага відэа. Кожнае ваша ахвяраванне дапамагае нам працаваць сумленна і па справе.